Адзін ледзьве знаёмы мне чалавек неяк сказаў мне ў твар: «Я не разумею тваю прафесію. Псіхолагам можа быць толькі цалкам прапрацаваны чалавек». І раней я б, напэўна, пачала апраўдвацца, распавядаць пра гады асабістай тэрапіі, пра дыпломы, навучэнне, каб даказаць, мяне дастаткова. Але праз наратыўную оптыку я зараз бачу гэта інакш. Чалавек, які цалкам прапрацаваў усё жыццё, гэта ілюзія. Псіхолаг – гэта не святы і не чалавек без праблем і пакут. Мой досвед і мае ўласныя складанасці не робяць мяне дрэнным спецыялістам. Наадварот, яны робяць мяне жывой. Я дапамагаю іншым не таму, што я стаю на вяршыні і ведаю, як правільна, а таму, што я магу суправаджаць людзей праз іх цемру і асвятляць дарогу.